Моє вітання товариство, вас вітає Ukrainian Rap. І це повернення нашої традиційної рубрики Хіп-Хоп Прожарка. І сьогодні у нас неочікуваний гість, бажаний гість, якого я, чесно кажучи, дуже давно хотів взяти інтерв'ю. Це білоруськомовний виконавець Вінсент. Привітання усім, гэта Вінсент. Запасайтеся попкорном, глядзіце гэта інтэрв'ю. Хай вам шчасціць і ўсё будзе добра. И покуль земля смеется и плачет, я не могу назвать это иначе. Это значит я живый, я живый, я живый. На вокзале первый раз, без батьков с моим кентом, мне 14. Едем на Менск, вось ён перрон, 5 гадзін электрычкі. Зразумей, што прысуд будзе вельмі жорсткім. Зразумей, душа адказвае болем на боль. Змрочныя думкі, быццам справы коза нос. Моє вітання. Привітання. Для тих упоротих, хто не розуміє, хто це взагалі, я хочу сказати наперед на всі ваші питання. Вінсент уже з 12-го року живе за кордоном. І це пов'язано з його політичною позицією, його поглядами, тому що хто не знає, що в Білорусі режим окупації вже давненько. Багато років, і потрібно враховувати цей момент, що свідомі люди не можуть жити в таких реаліях. Тому повернемося зараз. Я не можу там жити, звісно, і в Білорусі є свідомі люди, але коли жити у Білорусі, то ти вже не можеш свободно виказуватися, тому що коли ти вже свободно виказуєшся у Білорусі, то ти вже знаходишся у турмі. Якби на даний момент в Білорусі 1000 політв'язнів, у тим ліку мої знайомі, добрі сябри, вельми близькі. Тому всі, хто виказується у відкриту в Білорусі, вони знаходяться, як правило, у турмі. Ось, тому незалежну позицію можна вещати зараз тільки з-за межі, фактично. Я кажу так огульно, звісно. Є відважні люди в Білорусі, їх немало. Их вельмі шмат все-таки, калі кажуть, что там все выехали, гэта не так, але, скажем так, гэта такая ситуация, где выказываться, не пожадано у дадзены момент свободно. Скажімо так, підписники, тому розуміють, що це за людина, і ми зараз будемо розкривати максимально твою творчість, тебе як особистість, тому що чесно кажу, каб яшчэ было зразумела, я выехаў з Беларусі першы раз у першую эміграцыю пасля 12-го года, калі я зайграў у фільме «Жыве Беларусь», мяне фактычна, гэта ўжо тады быў фільм антырэжымны, і мяне тады фактычна выціснулі з Беларусі. То бок я не то, што там з'ехаў сам на сонцы грэцца, то бок першая моя міграція була зв'язана з тим, що мене витіснули, коротше, поговоримо про все. Так, ми зараз в процесі будемо розмовляти про це. Почнемо з самого ж основного питання, яке я задаю, по суті, всім. Розкажи, як ти взагалі відкрив для себе чарівний світ хіп-хопу? Що вплинуло на твою творчість, твоє місце народження? Я думаю, что моцна паўплывала маё месца нараджэння, таму што я нарадзіўся ў заходняй Беларусі, у Івацевічах. Гэта вельмі цікавая, скажем, тэрыторыя, гэта заходняя Беларусь, гэта фактычна паміж Берасцем і Менскам. Вось, гэта радзіма Тадэвуша Касцюшкі, напрыклад, нацыянальнага героя ЗША, Беларусі, Польшчы, шматлікіх краін. Гэта Косаўскі палац і гэтак далей. То бок гэта такая вельмі гістарычная зямля. Яна ад пачатку, вось калі мы там раслі, мы разумелі, што гэта зямля з гісторыяй, што з гэтай зямлі паходзяць вялікія людзі, которых мы все ведалі. І я думаю, што это моцна паўплывала на творчасць. Хаця ўжо непасрэдна творчасцю я пачаў займацца, калі я пераехаў у Менск, калі мне было 17 гадоў, і ўжо рэп я пачаў пісаць у Менску непасрэдна. Але вось тое, дзе мы нарадзіліся, тое, дзе мы узялі свае першыя, скажем, першую інфармацыю пра навакольны свет, это вельмі моцна на нас уплывае. І ўвогуле, вось, магчыма, вы ведалі,
чалавек развіваецца у асноўным да 14 гадоў. Асноўнае развіццё мозгу чалавека адбываецца да 14 гадоў. Потым ён там да, по-моему, 25 гадоў адбываецца такое плато. То бок 10 до 25 гадоў адбываюцца ўсе нейронныя сувязі ў мозгу чалавека, якія ён выкарыстоўвае потым усё жыццё. Потому что потым ужо становіцца менш нейронных сувязяў новых і ўжо ідзе на спад. Поэтому вот менавіта тое, дзе мы нарадзіліся, дзе мы хадзілі ў школу, як мы правялі дзяцінства, гэта вельмі важна. Таму я думаю, што гэта паўплывала, і вось калі я ў 17 там, ці 18 гадоў пачаў рабіць рэп, мне вельмі падабаўся гэты жанр вот менавіта з гэтага ўзросту, таму што ў школе я больш слухаў рок, як не дзіўна. Вось, але потым захацелася самому выказвацца, а рэп вельмі пасуе для выказвання думак. То есть, ну, рэп гэта шмат тэксту, стандартны рэп тады был гэта 3 по 16, як бы 3 куплета по 16 радкоў, канешне, бум-бэм рэп. Вось, шмат тэксту, зразумелага тэксту, да, гэта не тое, што як бы зараз новая школа читае, ну, шчыра кажучы, калі я тэкст вось не пабачу, я мала што разумею в плане, калі зааўтатюняць моцна голас, ну, цяжка зразумець, калі не разумееш тэкст. Але я думаю, што новае пакаленне разумее, потому што яны ўжо прывыклі з гэтым аўтатюнам жыць. Ну, для нас гэта трошки нязвыкла, хаця, ну, мне новы саунд таксама падабаецца, я не кажу, што ён кепскі. Вось, але мы рабілі рэп тады, шмат было тэксту, вельмі шмат, то бок мінімум 3 куплета по 16 радкоў, як правіла. То бок, ну, уявіце сабе, гэта там 48 радкоў ці там 50, ну, шмат тэксту можна ўваліць. Хаця не заўсёды шмат тэксту гэта шмат сэнсу, ну, то бок можна і ў 8 радкоў шмат тэксту, сэнсу ўваліць, так? Вось, ну, тады вось у мяне была такая хваля. Дарэчы, новыя трэкі мае будуць, там будзе трошки менш тэксту. Вось, ну, але вось тады я пачаў, калі я пачынаў, пытанне ж было пра тое, то гэты жанр мяне захапіў менавіта тым, што там вот шмат тэксту, што можна перадаць шмат думак, і вось менавіта гэта, таму што непасрэдна сама хіп-хоп культура і вось гэтыя там рэперскія тусоўкі, то есть, ну, я ў іх, шчыра кажучы, не ўдзельнічаў, як бы, то есть, мяне нават гэтыя рэперы нашыя там что-то недалюблівалі заўсёды, таму што я, ну, редка браў удзел у гэтых тусоўках, ну, не то, что там я был супраць іх, но там і былі мои знаёмыя добрыя і все, але, ну, былі магчыма іншыя прыярытэты ў той час. Вось. Цяпер, конечно, я б з задавальненнем у падземным пераходзе бы там под магнітафон почитаў. До цього ми теж версія повернемося. Ще таке наступне питаннячко. Твій реп завжди був мовним маніфестом. Як це? Свідомо обрати білоруську мову в хіп-хопі, коли державна машина десятиліттями намагалася її обезцінити? Ну ось, сенс такі, значить, до мяне беларуская мова прийшла, ось яна сама прийшла просто з неба, значить, альбо з інтернету. У маёй сям'і ніхто па-беларуску не размаўляў. Значить, калі з'явіўся інтэрнет, мы пачалі чытаць, як бы, а што такое Беларусь, а што такое беларуская мова, а што такое дзяржаўны сцяг, бел-чырвона-белы, а што такое герб пагоня, і гэтак далей, гэтак далей. І я зразумеў, што мне гэта вельмі падабаецца, я пачаў размаўляць па-беларуску. Я ўжо размаўляў па-беларуску, калі мне было, я думаю, калі мне было 14 гадоў, я ўжо пачаў так досыць актыўна размаўляць па-беларуску, таму што я падкрэслюю, вакол ніхто па-беларуску не размаўляў. То бок гэта вельмі непроста перайсці на беларускую мову. Калі вакол толькі расійская мова, вот перайсці на беларускую мову супер непроста, супер непроста. Нават вось у 20-м годзе, калі ў нас адбылася рэвалюцыя, шмат хто з людзей змог падняць бел-чырвона-белы сцяг. Гэта былі сотні тысяч сцягоў на вуліцах, але хто перайшоў на беларускую мову, вось вельмі маленькі працэнт з гэтых людзей, хто падняў сцяг. Таму што падняць сцяг візуальна, гэта в прынцыпе проста.
А вось мову, ну, ёй трэба авалодаць. І перайсці ёсць такі вот у людзей страх, як бы, ну як это так, я ж усё жыццё па-расейску размаўляў, як это я па-беларуску. Вось, а ў мяне гэта само неяк натуральна, то бок я гэта просто люблю, і шмат гадоў я размаўляю па-беларуску, я не размаўляю па-расейску, я ўжо этой мовай фактычна і не валодаю. Не, ну, думаю, што валодаю, канешне, калі трэба, но я яе не ўжываю, тому што яна мне не патрэбная нідзе. Сур'ёзна, то есть мне для жыцця яна не патрэбная. Калі ведаеш некалькі іншых моваў і асабліва, ну, ангельскую мову трэба ведаць у сучасным свеце, тады, в прынцыпе, гэтага абсалютна дастаткова. А з украінцамі якія праблемы? Мы размаўляем па-беларуску, украінцы размаўляюць па-украінску. Мы цудоўна разумеем адзін аднаго. Украінская і беларуская мова, яны падобныя лексічна на 80%. На 80% это фактычна тыя ж самыя словы, толькі, ну, трошки розныя акцэнты. Ну, все. А так вельмі падобна. Мені, тыя наприклад, 20%, взагалі які розныя, все да? зрозуміло. Абсолютно. Тобто, Да. у мене ніколи проблем взагалі не було, не знаю. Тобто, чому в деяких людей можуть виникати дикі болі, нерозуміння, ну, не знаю. Мені, наприклад, з білоруською завжди було простіше. Я її розумію польською, ну, відверто не розумів ніколи. Не, ну, беларуская мова, яна аб'ектыўна... Беларуская мова і украінская мова маюць адзін корань супольны. Это мовы, две мовы, якія пайшлі з аднаго кораня. Эта мова называлася руская мова калісьці. От Біблія Францыска Скарыны напісана рускай мовай. Вось руская мова. А слова Русь увогуле і гэтак далей, што такое Кіевская Русь і вось гэтыя тэрыторыі сучаснай Беларусі і Украіны. Гэта і ёсць Русь. Масковія ніколі Руссю не была. Масковія была Масковіяй заўсёды. Масковія сталі называцца Расіяй, толькі, наколькі я памятаю, у 18 стагоддзе першы раз яны назвалі сваю дзяржаву Расія. Так заўсёды это было маскоўскае княства там і так далей, і так далей. Таму вот менавіта этнонім рускі, Русь, гэта тое, што адносіцца да Украіны і да Беларусі. Да Беларусі, канешне, яшчэ адносіцца Літва. Русь і Літва, потому што гістарычна гэта Вялікае княства Літоўскае. Беларусь гэта было сэрца Вялікае княства Літоўскае. Вось, таму нашы мовы паходзяць з аднаго кораня, беларуская, украінская. А расейская мова паходзіць зусім іншага. І яна паходзіць ад балгарскай мовы. Вось там царкоўна-славянская мова, вось гэтая, з балгарскім коранем, ад Кірыла і Методы, яна улілася ў расейскую мову, і вот царкоўна-славянскія словы впісаліся ў расейскую мову, таму яна настолькі розная, чым беларуская, украінская. Таму нам абсалютна трэба размаўляць па-беларуску і па-украінску паміж сабой. І вось беларускі рэп, гэта рэп па-беларуску. Рэп па-расейску, гэта расейскі рэп. Те грамадзяне Украіны, якія робяць рэп па-расейску, гэта яны робяць расейскі рэп. І грамадзяне Беларусі, якія робяць рэп па-расейску, это расейскі рэп. Вот. Было куча пісьменнікаў, якія нарадзіліся там на тэрыторыі Беларусі ці Украіны, але вот Николай Гоголь, напрыклад, ён жа ж этнічны украінец, але ён вісіць у кабінетах расійскай літаратуры як расійскі пісьменнік, таму што пісаў па-расейску. Булгакаў, по-моему, у Києві нарадзіўся, наколькі я памятаю. Ну, Булгаков. він так, але тут треба враховувати з ним нюанси. Він, типу, Булгаков, це як син окупанта. Ну вось. Але ж про Тараса Шевченку ніхто не скажа, що це расійський письменник. Писав по-українську, значить український письменник. Вось, і Леся Українка на якій мові писала? По-російську, типа як? Типа українську. На українському. Наверное, по-українську, тому що це українська письменниця. Яна засталася у гісторії як українська письменниця. Так і з рэпом. Рэп нічым не адрозніваецца. Расійскі рэп – это рэп па-расейску. І вось я вот не разумею, адкуль бярэцца гэта у нас некая такая ахвярная позиция. Любят меня критиковать. Ну почему ты такой радикальный? Ну это ж по-русски, это тоже наше. Вот такое любят мне казать, разумеешь?
А от поляки, наприклад, я не слухаю реп який-небудь по-французьку. Чому вони от не кажуть, а то є польський рап, бо по-французьку написаний, то є наше польське. Що це за абсурд увогуле? Ну, за абсурд. Це не наше, тому що це не наша мова, це чужая мова. А то, що який у тебе паспорт, це увогуле не важно. У тебе може бути паспорт хоч з Камбоджі. Ти по-російську робиш, ти робиш російський реп і узбагачуєш російську культуру. Ось. І потім вони, значить, кричаться, чому вони на нас напали і напали. Вони їздили в эту Росію постійно, розумієш? Вся ця попса, та ж саме, от, з України, наприклад. У Росії ж нема нічого свого. У їх же ж вся попса, вона ж завсюди була, лідери цієї попси, це ж були етнічні українці. Ось. І вони, значить, туди їздили, а потім, ну, хтось переобувся, хтось не переобувся, так? Ось. А танок на Майдані Конго, яни ж уже з 90-х годів, з початку 90-х годів робили по-українську, робили справжню українську культуру. Я їх слухав, до речі, коли, ну, це ж, в принципі, старий гурт, і танок на Майдані Конго, і Тартак, яни ж одразу по-українську робили все. Ну, Чому у їх не виникало Майдані питання? Конго є питання певні, бо вони починали як рок-гурт, і вони вже там, скажімо так, їхня творчість у відкритому доступі, вона повністю україномовна. Те, що було до 98-го року, там ще є певні питання. Але по факту це так, це по суті це найстаріший активний гурт. Ну, реально, це найстаріший танок на Майдані Конго, це найстаріший гурт, який активний. Ну, реп, около реп гурт. Ну, які активно випускають, гастролюють, тому що всі інші гурти, які були, вони навіть нас тикають, типу, на схід у змінному житті, вони пропадали. Вони пропадали на багато років, але вони робили ще й на російській мові. У танок на Майдані Конго ніколи не робили на російській мові. Французькою, Ну, так, так, у них є одна пісня французькою мовою з п'ятницею. Але ж це французькою І, мовою. відаєш, я тобі скажу, ось раніше було таке. Значить, коли з'явився інтернет у людей, і в сетках передавали інформацію, ну, раніше ж не було такого, що от як зараз все на стрімінгі, ось ти на Spotify слухаєш мільйон пісень, і все у тебе під рукою. А была такая каталогизация, люди робили такие каталоги, створали такие течки, и там было подписано там российский рэп, там український рэп, наприклад, так, и вот в Беларуси так само были такие течки. Я тобі скажу, значить, были у нас течки український рэп, и там был ТНМК. ТНМК там і інше, хто по-українську читав. Ну, тобок, тих українців, які читали по-російську, їх не относили, ну, їх не ставили в папку український реп, якби. І вони були в папці там російський реп завсюди, і все. Ну, а таких були тисячі, якби. Ось. Тому тут питання таке, я завсюди розумів, що треба робити по-білоруську. Ну, по-перше, я це люблю, і я роблю щиро, і от як воно приходить, я так і роблю. А по-друге, ну чисто логічно, ви коли робите по-російську, ви підтримуєте Росію. Ось і все. А потім вони приходять до вас і вони кажуть, це наша, тому що ви ж тут по-російську все. Ну. Вони ж конкретно заявили, там, де російська мова, там буде нога російського солдата. Що я ще кому не зрозуміло, от я не розумію, якби. Що я ще кому не зрозуміло? Ну, у нас є з цим певні проблеми, бо, ну окей, у нас є, наприклад, деякі виконавці, які до сих пір роблять активно російською мовою, але це прикривно, там, скажімо так, я не буду назвати імена, щоб нікого не образити просто. Вони прикриваються зборами для військових. Кожна от пісня, якби, яка зроблена по-російську, це просто частка російської культури. Ну, неважно ким зроблена. І воно ось так, на жаль, працює. Ідуть люди на пляжі в Хорватії, і там на пляжі сидять люди по-німецьку розмовляють. От для всіх це німці, просто німці. І всі кажуть, ну там німці на пляжі сиділи. Там німці на пляжі сиділи. А я тільки потім зрозумів, що це були австрійці, тому що там машини, на машинах номери А були, ААА. Це австрійці були, ну, по громадянству, так? Ну так це працює. Ну, реп на французькій мові, ну, це французький реп. Ти там походиш з Сенегала, там, з некої колонії, там,
З Канади, французької. Може, Альберти. От з так. Канади, да. В Ну, них просто, розумієте, я тебе, вибач, переб'ю, у французів просто є така специфіка, вони називають франкофони. Франкофони це франкомовні регіони. Тобто в їхньому розумінні це може бути Бельгія, це може бути Камерун, це може бути Канада. Це все французьке. ну гляді, є такий вибітний артист Стромае. Та. Стромае. Та. По-французьку робить. І він з якої країни? З Бельгії. З Бельгії, ну ти ведаєш. А Да. я тобі скажу, 90% людей кажуть за все, ну вот это француз там, ну, Стромае, который. Вот. Все. Ось так яно працює, на жаль. Тому я вельмі рады, што Украіна, на жаль, уже на шчасце уже пераламала гэтую тэндэнцыю, і наколькі я разумею, зараз в Украіне слухаюць больш украінскай музыкі, чым расійскай. Нарэшце гэта адбылося, і мы толькі радыя, таму што украінская культура настолькі багатая і всеаб'емная, што это просто неверагодна, это столькі крутой музыкі, это украінцы маюць божий дар просто да музыкі. Гэта неверагодна таленавітыя людзі. Музычна, вот іх просто боженька адарыў моцна. І я вельмі рады, што зараз у чартах слухаюць в Украіне украінскую музыку. Гэта супер, потому што гэта будуе фундамент на будучыню, і от з такім падыходам будзе значна лепш, чым было як раней, як бы, калі слухалі все з усходу, і украінскія артысты. Гэта для мяне было вельмі дзіўна, тому што я калі прыязджаў в Киев давным-давно, і все по-расейску вакол размаўлялі, хаця дзяржаўная мова была украінская. Вось для мяне это было дзіўна, тому што, ну ладно, в Беларусі увесь час под этой расійскай акупацыяй, там, ну, гістарычна вельмі розныя працэсы. Беларусь, напрыклад, яна была вся под расійскай акупацыяй, вся тэрыторыя. Украіна не была, напрыклад, вот заходняя Украіна не была в расійскай імперіі доўгі час, потому что яна была в Аўстра-Венгрыі. Там все-таки украінская ідэя, яна захавалася, потому что в Аўстра-Венгерскай імперіі, ну, цяжка германізаваць народ славянскі, так, то есть, а в Беларусі, напрыклад, не было такого рэгіёну. Вось, таму я вельмі рады, што сітуацыя вось на культурным фронте, яна змянілася моцна. І мы толькі за. І, можа быць, вот заканчиваючи уже гэта моўнае пытанне, то есть тут як бы сітуацыя такая. Я вот глядзеў одно інтэрв'ю украінскага артыста, такого спадаря Хлывнюка, значит, з бумбокса. І ён даваў это інтэрв'ю такому беларускаму журналісту, который там два слова по-беларуску не мог звязаць, але было такое, што ён стараўся по-беларуску гаварыць, а Хлывнюк по-украінску. І Хлывнюк, значит, заявіў такую рэч, што яму сказаў, тому, хто два слова не мог звязаць, от ты до мене говориш мовою ворога зараз. Типу, назваў беларускую мову варожай да яго, як бы. А тут як бы парадокс у тым, што я думаю, што 99% людзей, якія размаўляюць па-беларуску, яны за Украіну абедзвюма рукамі, потому что гэта людзі, па-першае, которые разумеюць, хто яны. Гэтыя людзі не паддаюцца на прапаганду. Гэта людзі прынцыповыя, гэта людзі інтэлігентныя, вельмі разумныя. І от беларуская мова, яна дакладна, вот людзі, которые размаўляюць па-беларуску, это 100% не ворагі Украіны. Это яны якраз таки за Украіну. Это можете быць упэўнены ў гэтым. Вось. А людзі, значит, которые, ну, прорежимныя, ці паддаюцца на вось гэту прапаганду тэлевізійную там і так далее, і так далее. Ну, те павінны разумець, у сучаснай Беларусі няма незалежных сродкаў масавай інфармацыі. То бок это прапаганда 24 гадзіны на дзень ідзе. Вось. І, значит, ну, но гэтыя людзі не размаўляюць па-беларуску, вось у чым сэнс. То бок супраць Украіны могуць быць толькі людзі, которые не размаўляюць па-беларуску на 99%. Яны размаўляюць па-расейску. Вот яны могуць быць супраць Украіны. Вось. Поэтому тут вельмі важна трэба адрозніваць. Як бы гэта я раю звярнуць увагу. Як бы беларуская мова гэта мова сяброў, мова друзів, як кажуць, мова друзів Украіны. І пажадана, каб мы размаўлялі на сваіх мовах. На украінскай і на беларускай. Нам не патрэбны пасярэднікі.
Нам не потрібні перекладчики, навіщо вони нам? Ну, це правда, по суті. Ну, мені абсолютно завжди була зрозуміла мова, бо я, наприклад, дуже любив слухати ваших виконавців. Тлявона Вольський, Мроя. Я взагалі перше, що я почув з білоруського, певно, ну це був Лявон. І саме цікаве, колись Да, вибач, я звичайно не поправляю, але не Лявон, а Лявон. Лявон Вольський. Лявон. Так. Бо я пам'ятаю, колись це був 2006 рік. Я пам'ятаю, приїхав тоді до Хрещеної в Брест. І це був День Бресту, День міста. І там виступали якісь, ну, для мене це було, я не про нікого взагалі не знаю, ну, то для мене. Там виступали якісь місцеві колективи, і деякі співали білоруською мовою, для мене це так було якось, ну, драйвово, бо це якийсь, ну, якийсь панк був веселий такий виходить. Ну, мається, ну, тоді я сприймав це так, бо тоді я не розбирався в музиці. І мені так це тоді сподобалось, думаю, блін, а чого в нас такого немає? Ну, тобто виходить, ну, тобто, що такі драйвові ж чуваки, такі, ну, на гітарках ну, якось там веселі. У нас якось тоді, ну, виходить, було, скажімо так, більш лайтовенько такого якось так в цьому плані. Всякі в цьому плані, ну, скажімо так. Окей, давай так далі. Як ти оцінюєш стан білоруського репу у нульових, коли ти починав? Наскільки тоді реп на білоруській мові був популярний? Ой, ну про популярнасць, конечно, не можна было казаць, тому што увогуле яго было вельмі мала. То есть калі я пачынаў, то фактычна гэта было некалькі гуртоў толькі, которые рабілі па-беларуску. Вось, гэта былі чырвоным па белым, вот Зельман, да, ну, быў як бы быў імператор, гурт імператор, у які ўваходзілі двое рэпераў, Зельман і Realize. І, ну, вельмі круты гурт, і ён яшчэ быў часткай ЧПБ, у які ўваходзілі ўжо яны плюс Кроў, то бок, ну, гэта гурт Крова быў, які ўваходзілі імператор. Вось, яны вельмі крута рабілі, гэта быў вельмі круты праект. Вось, ну, вот быў я, значыцца, і потым, ну, я зараз, можа быць, усіх не ўзгадаю, но... Ну, Вожик, я так пам'ятаю, точно. Каб не пакрыўдзіліся, так? Ну, был Ланклен, напрыклад, от першы гурт Макса да. Каржа, Лунклан, так, Лунінецкі клан. Вельмі круты праект быў таксама. Был Вожик, Пана Неба. Ну, хопіць, карацей. Можа быць, не всіх, як бы, назваў, каб не пакрыўдзіліся, так? Але сэнс у тым, што, ну, не шмат было, не шмат беларускага рэпу, і сказаць пра тое, што ён быў папулярны, ну так не было. Але я хочу сказаць, што мы трошкі як бы далі гэтую хвалю, таму што в прынцыпе мы пачалі збіраць некепскія залі нават, то бок выступалі мы ў такіх нармальных клубах, людзі прыходзілі, збіралі мы такія для Менску, ну, важныя клубы, то бок тыпу Реактор, Репаблік, ну, такія клубы там на 500, на 1000, вось. Для андеграундной музыки, скажем, для музыки, которой нема по телеку не показываюць, ну, а тады ж было вельмі важно, каб по телеку показывали. Ну, дарэчы, мой там один кліп нават і показывали, то есть, ну, трэба разумець, як бы в Беларусі нават тады была дыктатура, то бок песні пра свабоду, некія сацыяльныя, яны не маглі ісці по телеку тады. То есть, некія там песні пра каханне, толькі я памятаю, там показывали, то бок так. Ну, некие такие там таксама абстрактные песни, там, ну, литерально пару клипов, то есть основные такие у меня все-таки была социально-политичная тематика, их, конечно, не показывали. И вот для такой музыки, якой не было ни по телеку, ни по радио, то бок фактично только праз интернет люди даведваліся, ну, в принципе, гэта было круто, як бы збіраць такія клубы. Вось, мы нават, в принципе, по Беларусі поездили, нават у нас были некие такие, ну, гастроли, скажем, там где-то в областных центрах повыступали, в малых городках я так само выступал. Ну, каб просто разумели, як бы украінскія гледачі, в Беларусі, в принципе, заўсёды досыць цяжка было арганізаваць тур артысту, потому что, ну, Украина гэта ўсё ж таки 46 мільёнаў там чалавек, ну, зараз менш трохи, да, зараз колькі вот... Зараз в Україні. ну, 40, може, да? Невідомо, чесно. Невядома, ну шмат Взагалі, выехала. то- Ну, але все роўна, як ні круці, ну, а Беларусь гэта 10 мільёнаў чалавек, то бок, ну, можа быць, ужо зараз менш трошки. Вось, і в Украіне ёсць шмат гарадоў-мільённікаў, то есть ты паехаў там Киев, Дніпро,
Харків, Одеса, Львів, Та. Івано-Франківськ вже Так. теж не маленький, здається, да? Що там? Та Миколаїв, той же самий Чернігів. Ну, достатково таких великих городов. Ну, мені ж здається, що навіть в Дніпрі є метро, по-моєму, так? Та, у нас 3 міста з метро. Ну, і в Харкові, так? Так само? Харків, Київ, Дніпро. Окей. Ось. А у Білорусі тільки Менськ має метро, і плюс там 5 обласних центрів є. І, скажімо так, ну, тур по Беларуси это значно складанее организовать, потому что краина значно меньше, и, скажем, ну, для андеграундной музыки, ну, грубо кажучи, в 4 раза складанее, чем в Украине, потому что все-таки в Украине больше людей, больше городов, і завсёды, ну, і свобода була в Україні. Ну, як ні круті, в Україні була демократія. От як ні, значить, не критикують, якби, що там мер Києва гречку роздавав там людям, да, там ось этот Космос, там ці як його, що гречкою покупали голоси. Ну, але все одно, ну, була некая конкуренція, ну, розумієш, ну, все одно, ось гэты олігархи, ну, як би не критикували гэтых воров-олігархів, але скажу тобі такое, у їх завсёды зато були телеканали, наприклад, які належали олігархам, так? І була некая конкуренція в Україні завсёды, то бок, ну, ну, пробачте, ну, гэта, в принципе, нормально, то бок, ну, ненормальна коррупція, ось гэта олігархічна, але тое, што багатыя люди мають свої телеканали і прасоўваюць свою палітичную повестку выгодную ім, ну, гэта так звычайна, так паўсюль так працуе. А в Беларусі такого не было. І то бок, якби в Беларусі каналы дзяржаўныя, як правило. Прыватных тэлеканалаў амаль што не было. І калі ты в неких чорных спісах, і калі ты не належыш да гэтай дзяржаўнай повесткі, то цябе там не можа быць апрыёрі. То есть у гэтым сэнсе в Украіне от музычны бізнес, ён заўсёды, дзякуючы таму, што, конечно, был вот этот разброс і шатанне, увогуле коррупцыя і гэтак далей, але в плане музычнага бізнесу, ну, заўсёды ж у вас былі тэлеканалы М1, правильно, там, вось гэтыя, такія чисто украінскія каналы, которые, ну, реально давали рейтинг людям, артистам. Ну, та Enter One був ще один також канал. Enter, він теж крутив. Я, наприклад, колись там взагалі почув кліп Тола, причому знятий кліп, ну, просто примітивно знятий кліп просто, і вони крутили цей, ну, по телебаченню, хоча кабельне телебачення було, так дивишся, таке в смислі, ну, важка музика, ну, це реально було, ну, виходить, у нас це, ну, це було в доступі. Так. В Беларуси, ну, я тебе скажу, был так само таки канал, первый музычный канал, вот это был приватный канал, и был MTV Беларусь, так само, ну, в принципе, там ими кіравали адекватные люди гэтыми каналами, и там ставили, нават мои клипы там были, ну, там не супер оппозиційные, але брали, скажем так. А вот уже на державные каналы, то нет, туди вельми тяжко было пробиться. Принамсі, я уже кажу про 2010-е годы, потому что еще в Беларуси был период 90-х, потому что в 90-х у нас была так само свобода. Это вот коли Лукашенко пришел до улады у полове 90-х, вот перед Лукашенком была демократия, увогуле все супер было. Потом пришел Лукашенко и была еще такая, ну, остатки свободы, скажем так, вот другая полова 90-х. И показывали все по телеку. Вот то, что ты кажешь, Лявон Вольский, например, НРМ тогда был, это все показывали по телеку. НРМ, Нейродюбель, Крамбамбуля, все показывали. Я был там подлетком, я это по телеку глядел, такое было. И потом это поступово уже с 2000 года, с 99-го, это все почали гайки закручивать, и уже в 2010-х это было супер тяжко трапить на державное. Теперь уже, ну, цалком выпаленная земля, толькі прикорытники, там, толькі тыя, хто падтрымліваюць режим, толькі яны. Так, бо я тебе вже незалежне міркування. Там момент такий я бачив, ну, випадково в інтернеті. По-перше, в Білорусі є голубой огоньок. Ну, це ще фігня залишилася, бо у нас вже вона відійшла, і я бачив якогось, чесно, я не знаю імен цих виконавців, і якийсь виконавець виконував пісню «Сідає ніч» на білоруській мові. Я такий, типу, ну, це вже все, ну, куди далі? Думаєш, ну, це вже був перебор. Сідає ніч на білоруській мові. Ну, хай буде, слухай, ну, лепше вже по-білоруську, ну, хай співає, ну.
Ні, ну мається на увазі, Сідає тобто, ніч, до речі, от, ну хіт же ж, от сідає ну, ніч. то та. Пісня. Хітова пісня. Ну, зробили по-білоруську, ну нічого страшного. А я недавно бачив, ну это, я розумію, про що ти кажеш, ну гэты голубий огонек, я просто не в курсі, я, на жаль, давно не гляжу это державне телебачення, тому що у мене на його алергія реально. Тобто я можу от 15 хвилин максимум його поглядеть, і потім все, там, якби мозг просто взривається. Якби що яны кажуть. Ну, то есть там это просто територія абсурду, ну, я не витримлюю, якби, серйозно. Я не ведаю, що там показують. Но скажу так, у їх там у голові Росія. У гэтых вот, значит, пропагандистов з этого телека. Там в голові Москва. Там просто, там у їх нема нічого білоруського, у гэтых людей. Гэта просто філіали некого расійського, значит, телебачення на сённяшні момент. Яны за грошы падаткаплацельшчыкаў беларусаў робяць чыста расійскі прадукт. І важна яшчэ вось што. Гэтыя людзі, яны ж вельмі абмежаваныя, яны ж недалёкія ўвогуле самі па сабе. Яны вечна пад санкцыямі, яны нідзе не бываюць. То бок, напрыклад, беларускія чыноўнікі, яны ж нідзе не бываюць. Ніякіх камандзіровак, нічого. То есть яны в цывілізацыі уже давным-давно не былі. Тут просто можа быць такое пытанне, што яны моваў не ведаюць, яны ангельскай мовы не ведаюць. То есть яны глядзяць расейскае. І максімум, на што яны здольныя, гэта зрабіць кепскую копію расейскага. Вось так. Таму што нідзе не бываюць, не валодаюць мовамі. Інтэлект вельмі абмежаваны, нейкі творчае развіццё, нічога гэтага няма. Максимум, на што яны здольныя, это зрабіць слабую копію расійскага. Все. Ну, вже як є. Окей. Зараз поговоримо вже про твою творчість. Між альбомами «Початок» 2009 року і «Живи» 2015 пройшло 6 років. Як змінилась твоя творчість за цей період? Чи став твій реп технічно складнішим, чи навпаки, ти прагнеш до максимальної простоти, щоб меседж розуміли всі? Я думаю, что так. Значит, перший альбом «Початок» я записал вельмі хутка на студии за свою стипендию. Мне платили стипендию, я вучился на бесплатном, и мне платили стипендию. Я откладывал гроши со стипендии и записал гэты альбом на студии нестандартного варианта, до речі. Был такі гурт. Активний зараз активний. Яны і зараз ёсць, так. Яны і зараз ёсць. Добры гурт, такі, скажем, ну, мне як бы яны заўсёды падабаліся, ну, это зноў жа такі, гэта не беларускі рэп. То есть нестандартны варыянт, яны не спяваюць песен па-беларуску, яны робяць расійскі рэп. Вот тым не менш, гурт цікавы. Два трека в них є в білоруській мові, «У повітрі», якщо не помиляюсь, і «Повітряний шар» з Лявоном. І ще якийсь гурт. Ну, я пам'ятаю, бо... IQ48, у їх є такий фіт на кавер на «Повітряний шар». Да, яны зрабілі фіт на «Повітряний шар» і вялікія малайцы. Вось это адзіная беларуская песня, якую яны спяваюць. Вось, у астатнім гэта расійскі рэп. Ну, тым не менш, гэта нармальны гурт, як бы добра яны рабілі заўсёды, у іх і хіты такія былі на расійскім рынку, малайцы. Вось, ну, так ці сяк, тады ў іх была добрая студыя, можа быць і зараз ёсць, реально, там тады Міх, вот, з Ністанд, зрабіў класную студыю, і дзякую яму за гэту студыю. Вот, з яго рэжысёрам Джей там тады працаваў, я запісаў, значыць, першы альбом, і ён быў запісаны вельмі хутка. Вось, дарэчы, некалькі бітоў на той альбом мне пісаў Макс Корж. Вось, ну мы там разам з ім сидзелі. Якби ён браў такую клавіатуру і прыходзіў да мяне ў інтэрнат, у акадэмік такі па-украінску гуртожыток. І мы в этом гуртожытку сидзелі, пісалі. Вось, значыць, Максім тады, у яго быў гурт Лунклан, і ён спяваў в Лунклане, і ўжо пачынаў як бы сольны праект свой. Макс Корж. Вот. Макс Корж, дарэчы, я лічу, што Макс Корж гэта самы галоўны расійскі артыст. Самы
важный артист российской сцены на сегодняшний момент. Вот. Потому что, ну, и он вот так вот збирает стадионы. То есть, он объявляет дату, там, пацаны в Бухаресте. Все, про 3 дні квитков в Бухарест уже нема, значить, на стадіон. Збирає стадіони. Ось. Ну, знову ж таки, гэта расійская культура, якби, ну, да беларуская это нічого не мае ніякага, якби, ніякага. Значит, конечно, адносінаў да Беларусі это нічого не мае, потому что это застануцца, это расійскія песні для расійскай культуры. А вот Лун-клан, то, что яны рабілі по-беларуску тады, это был круты гурт, это был беларускі, вот реально беларуская культура. Дарэчы, классную музыку пацаны рабілі, і тады ўжо пазнаваліся вось гэтыя каржоўскія напевы, там і гэтак далей. Ну, малайцы. Макс, ён увогуле як чалавек, ён нармальны хлопец абсалютна. Наш такі палішук, Палесся, дарэчы, паходзіць, з Лунінца. Вось. І, ну, абсалютна роўны, як бы, з ім прыемна, як бы, заўсёды было прыемна мець справу, і, ну, як бы, можа быць, ён калі-небудзь зробіць нешта па-беларуску ўжо в рамках Макса Каржа. Я думаю, што гэта было б круто, таму што все-таки у яго мільённая аўдыторыя, і, ну, было бы добра, каб ён вярнуўся да сваіх каранёў, таму што зараз ён служыць Расіі. Зараз ён служыць расійскай культуры, як бы, на дадзены момант. Ніякіх адносінаў да беларускай культуры ён на дадзены момант не мае. Вось. Таму, ну, мы, канешне, хацелі бы, каб ён вярнуўся ў нашу культуру. Таму што это так ці сяк трэба рабіць. Мы ідзем в тупик. Служачы Расіі, мы ідзем в тупик увесь час. Пора ўжо гэта зразумець. Нічога не бывае просто так. Паглядзіце на палякаў, якая Польшча стала. Польшча ўвайшла ў 20-ку эканомік свету. Польшча займае на планеце Земля, гэта 20-я эканоміка свету на дадзены момант. Гэта людзі такія ж самыя, як мы. Ну, это наши суседзі. Як бы, чым мы па патэнцыяле адрозніваемся? Да нічым. А як так атрымалася? Да таму што палякі патрыёты. Таму што палякі патрыёты, таму што яны не робяць, яны не служаць Расіі. Яны нікому не служаць. Яны ж не абслугоўваюць нямецкую культуру. Яны не абслугоўваюць расійскую культуру. Яны самі з сабой, любы гаўняны польскі рэп, любы вот выканаўца, вот я бывае слухаю, БМ, там, ну, чалавек просто нейкі бессэнсоўны речитатыў, 500 тысяч праглядаў на Ютубе. 500 тысяч. Вот реально, польский рэп это настолько могутная з'ява, потому что моцны вялікі народ, 40 миллионов в Польше, еще 10 миллионов за мяжой, 50 миллионов польскомовных, как бы, людей, которые слухают свое. Вось. Таму до гэтага трэба ісці. Ну, як бы, это люди з Украины вот попрыязджалі в Польшу, асабліва пасля пачатку паўнамаштабнай, як бы, вайны, і працягваюць па-расейску хадзіць размаўляць в этой Варшаве. Разумееш? От яны, як би, і да іх не доходять, як би, не доходять. Розумієш, дивись, я тобі поясню. Проблема у нас з білорусами, в принципі, однакова, ну, чому я вважаю з Польщею трошки недоречно порівнювати, завжди в нас було. Поляки знали, що вони поляки. Ну, поляк, він коли народжується, батьки йому розуміють, дитина народжується, він розуміє, що він поляк. В Україні, коли ти народжуєшся, чи в Білорусі, ти не розумієш, хто ти. Це вже ти сам, коли стаєш дорослішим, ти розумієш. Якщо, наприклад, до 22-го року в Україні там сказати, хтось вважає себе українцем, ну це було мало відсотків. Ну, типу, в більшості випадків не мали самої самоідентифікації якоїсь. В принципі, в Білорусі така ж сама ситуація, бо це от той наслідок окупації. Що коли ти живеш в культурі, насильницько нав'язаній російській, ти просто не можеш самоідентифікувати себе. Це приходить з часом. Або приходить, або не приходить. Або, як ти кажеш, наші виїжджають в Польщу, ну це росіяни, це не українці, це просто людина з українським паспортом. Вони не мають ніякого... Це просто, ну, на нас є такий репер, Ліл Морті. Він популярний. Він до сих пір робить російською мовою, використовує всі свої плюшки від українського паспорта, але робить повністю все на російський ринок, але позиціонує себе українським репером. Ну, тобто,
Я маю в принципі таку саму позицію, що я, наприклад, не розумію взагалі виконавців, які роблять російською мовою. Ну, тобто, це дискусійне Не, питання, ну, типу, але тут это их це право, логічно. гэта их право, но гэта до добра не приводить. Ну. У доўгатэрміновай перспектыве гэта до добра не приводить. А от Польшу привело до добра тое, што яны размаўлялі па-польску, рабілі рэп па-польску, рабілі рок па-польску, все рабілі па-польску. Потому что у Польши нема такого, что ты скажешь вот Алла Пугачева, а кто такая Алла Пугачева? То есть поляк не будзе разуметь. А вот гляди, ёсць у іх часопіс такі там, да, пані дому, напрыклад, это для гаспадынь таких, для тых, хто домом займаецца там і гэтак далей. І там на вокладцы будзе якая-небудзь там, ну, прыкладна, типа там Барбара Петрушевска, там, и вот яна что-то там сказала, там, и так далее. Для нас это Барбара Петрушевска, да мы не ведаем, кто это такое, кто это такая. А для польки какой-нибудь, нават, ну, не то, что там некой провинцийной, не, нават для столичной, там, Барбара Петрушевска, ну так, типа, я ведаю, там, это мама еще моя слухала, там, и так далее. То есть у их нема Аллы Пугачевой, у них нема, вот, а у нас есть. У нас есть чужая, як бы, чужая ідентичність сидить в наших головах. Так. А это в Україні повинна бути там не Алла Пугачова, а, наприклад, хто? Олена Омаргалієва, так? Ну, це взагалі крінж просто. Є така виконавця, да? Так, це по суті вона просто взяла пісні російською мовою, переклала на українську, причому простою такою. Примітивною. Ну, хай так, ну хай перекладають, ну хоча б так. Воно дуже популярне, прям, ну. Ну, Гіга, Степан Гіга, хай буде, да? Ну, Степан Гіга там, що-то там. Це легенда наш, царство йому небесне, ну це просто, до речі, він перед тим, як вже покинув нас, він нарешті зібрав найбільший зал України, Палац спорту в Києві. І слава Богу. Це просто, ну, не знаю, для моєму розумінні, виконавець такого масштабу. Ну, наш це, типу, так, я розумію, це як мем. Це, ну, наш такий місцевий мем з його піснями, типу, але, скажімо так, нюанс був в тому, що він був мемом постійно. Тобто на початку нульових, в 10-х, в 20-х, тобто це було постійно, і він це підживляв. А він гнув свою лінію. Так, він це підживляв, тому що в нього образ такий, ну, він дуже крутий. Ну, і слава йому за це. Так, він дуже цікавий. Але ти знаєш, ось коли вони перекладають на українську мову, це добре. Це добре, що українці почали ось гэты Монатік, я так розумію, да, так само все зараз по-українську робить. Він же ж фірмовий артист, вельми фірмач, от Монатік, наприклад. Ну, і слава Богу, що він по-українську почав все робити. Green Grey у нас теж так, зробили. А українська мова, от, вона, до речі, стала вже настільки, ну, настолько она звичайная такая стала, но уже нема розницы, типу, ну, в плані. Раніше, ну, українською мовою співав Океан Ельзи, там, і Танок на Майдані Конго, так, а тепер уже, якби, кожне там, ну, всі, якби, по-українську співають, і це вже нормально стало. І слава Богу, це видатно. Это выдатно, потому что отбылись тектоничные просто процессы. Вот 22-й год, и он, конечно, это трагедия з одного боку. А вот в плане украинской культуры и украинской будучыні, это менавіта год, калі народились мільёны украінцаў, калі яны стали украінцамі нарэшце. А гэта важней, чым, скажем, ментальныя змены, яны самые важные. Потому что их уже назад, яны уже расейцамі назад не стануть, хутчэй за все. Это уже невядома, что павінна адбыцца. У іх уже в голове адбыліся змены, і, на жаль, вот таким драматычным шляхам і драматычныя хвіліны і дні перажывае Украіна, і я маю надзею, што гэта ўсё завершыцца, і калі запросіце, приеду адбудоўваць які-небудзь хату якую-небудзь адбудую, типа приеду, месяц буду адбудоўваць некую хату там, напрыклад. Ну, я толькі за такія праекты. Украіну трэба адбудаваць, потому что, ну, зараз все это знішчана, ну, шмат што знішчана, як бы, прилёты пастаянныя. Трэба, каб кожны еўрапеец прыехаў і
одну некую хату дапамог адбудаваць. Ось, я лічу, що треба робити такі проекти. Зараз тако зробимо так, підведемо лінію. Один з письменників, це якийсь філософ чи психолог, я не знаю, колись сказав таку цікаву історію. Ну, я не кажу, що це, я не підтримую цю думку, я просто кажу, як було. А він колись сказав про буддизм. Каже, щоб буддизм відкрити для всього світу, китайцям потрібно було напасти на Тібет і завоювати його. Тоді буддизм став відкритим для всього світу. А до цього це було просто закритий вакуум, як в вакуумі було. Так само, по суті, війна в Україні. Це велике горе, це трагедія, але вона багатьом людям дала зрозуміти, хто вони є. Насправді в цьому світі. Ну так. Окей, підемо далі. Ти один із небагатьох, хто поєднав реп з великим кіно. Фільм «Живе Білорусь» став культовим, але фатальним для твого перебування на Батьківщина. Розкажи, як ти став актором і як це вплинуло на твій творчий шлях. І чи є ти чи є взагалі твій трек серед офіційних композицій, ну, серед офіційних саундтреків до фільму? Окей. Я по адукації не актор. Так атрымалася, што значыць быў кастынг. Я падаўся на гэты кастынг і мяне выбралі. І ну, гэта быў вялікі гонар, таму што вельмі цікава, таму што фільм там здымалі ў Польшчы, і в Польшчы прыехала кастынг-дырэктар, вот, значыць, такая Віола Буль, якая это легендарная кастынг-дырэктар польская, таму што яна нават падбірала актораў да фільмаў Кшыштофа Кіслёўскага. Кшыштоф Кіслёўскі гэта от у польскім кінематографе лічыцца там адна з самых вялікіх зорак рэжысёраў. Вот есть Анджей Вайда, Кшыштоф Кіслёўскі, вот гэта іх як бы такія там 2-3 самых вядомых рэжысёра. І вот Віола Буль, фактычна кастынг-дырэктар Кшыштофа Кіслёўскага, рабіла і кастынг на фільм «Жыве Беларусь». Ну і я прыйшоў на гэты кастынг, нешта там пакрыўляўся, а мне кажуць: все, цябе выбралі, а там такія, знаеш, акторы топавыя, там некія там, ну, таксама на гэтым кастынгу былі такія прафесійныя. Вось, а я так ну, яны, можа быць, вельмі стараліся, ці яны там перайгралі, я не знаю, то есть ну, кастынг это ж заўсёды латарея, то бок. Вот я прыйшоў чисто вот на расслабоне, потому что я ўвогуле не актор, я просто як бы вось я тут мимо праходзіў, а яны мне кажуць: все, давай ты, як бы, ну, я такі: окей, супер. І не, я, конечно, вельмі абрадаваўся, потому что я разумеў, что значыць, что гэты фільм это гістарычны фільм, гэта вельмі важны фільм, потому что ён паказаў эпоху вось лукашызму менавіта ў той час, як яно ёсць, і ён стаў як бы вельмі важным такой вехай, скажем, по якой будзе вучыцца калісьці гісторыя, я думаю, потому что в принципе мы вельмі дакладна показалі, ну, я толькі граў, но там же былі сцэнарысты, рэжысёры, ну і іншыя акторы, дарэчы, цудоўныя, которые таксама і з Купалаўскага тэатра, і са свабоднага тэатра артысты, которые мне дапамаглі таксама. Паколькі я был не прафесійны актор, то яны мне такі экспрэс-курс, як бы там прям на пляцоўцы мне падказвалі, як што рабіць. Вось. І мы вельмі радыя, што мы бралі удзел. Значыць, рэпрэсіі, потым нас всіх рэпрэсавалі. Значыць, ці то павыганялі з Беларусі, павыціскалі, ці забаранілі здымацца у фільмах у Беларусі, там і гэтак далей. І там была такая тэма, што некаторыя людзі, калі паглядзелі гэты фільм, яны казалі: ой, да гэта ж неправда, в Беларусі ну не так жорстка, тыпу, да? Ось. А уже, напрыклад, пасля 20-го года, калі яны глядзелі гэты фільм, то яны ўжо сказалі: ну так, сапраўды, як бы так і ёсць, і может быть, замягка нават ужо показали. То есть, ну, людям-то не догодишь, им-то замягка, то все не так, як бы, то уже так. Ну, карацей, просто фільм, гэта мастацкі фільм, гэта як бы не дакументальны фільм. Там ёсць гісторыя, яна заснаваная на праўдзівай гісторыі. Канешне, ну, для мастацкага эфекта там, может, была некая гіпербалізацыя ў некіх момантах, так, может быть, прям не все там было як бы ў рэальным жыцці, але я думаю, что на 90%
нават от змагары як бы той фармацыі, которая тады сядзелі в турмах і тады змагаліся, то я думаю, для іх гэта было, ну, абсолютно нормально, типу, звычайна то, што было показано ў гэтым фільме. Вось, ну і што, ну выйшаў гэты фільм. З гэтым фільмам мы аб'ездзілі, в прынцыпе, вельмі шмат фестываляў. Дарэчы, прэзентацыя прэм'ера гэтага фільма была в Канах, на канскім кінафестывалі, на пітчынгу канскага фестываля, наколькі я разумею, гэта той кінарынак. Вось, і ну, мы шмат паездзілі з гэтым фільмам па свеце. В прынцыпе, всю планету ён аб'ездзіў, і ну, я асабліва быў там, можа, в 15 краінах, а я, рэжысёр, нават там даехаў да Амерыкі, в Індыі, в Аўстраліі, ну, в Европе все краіны. А в Украіне таксама, дарэчы, з гэтым фільмам звязана цікавая гісторыя в Украіне. Значит, тады быў яшчэ Янукович. Гэта было яшчэ перад першым Майданам. Ой, выбачаюся, не перад першым Майданам, а перад Майданам 2014 года. Да, в Украіне ж там як бы кожныя 5 гадоў Майданы былі. Трэба лічыць там першы, другі. Ось, ну, 2014 года, той самый важный, скажем, самый... Не, ну ладно, не будем там важный, не важно, но ясно. Свежий, самый свежий Майдан. Самый свежий, да. Самый свежий. І быў Янукович. І, значит, мы удзельнічалі ў такім фестывалі «Корона Карпат» в Трускавце, місто Трускавец. І, значит, я там быў. І там, карацей, было так, што все ішло до таго, што гэты фільм павінен быў атрымаць некую важную ўзнагароду. Ці там перамагчы на фестывалі, ці там, ну, карацей, сэнс у тым, што на галоўнай сцэне павінны былі яму вручаць некую статуэтку. И мне, потому что я приехал на фестиваль, я был один представник. И, значит, в той день приехал губернатор Львовской области, Януковичский некий там прикорытник, и организаторы такие: не-не-не, типа, все, отбой, поживе Беларусь, отбой, не вручаем на сцене. И что правда, вручили мне эту статуэтку, але не на галоўнай сцене, чтобы я там, барані Боже, не вышел на сцену и при прикорытнику Януковича нечага там не сказал, як бы, на всю залю. Ну, каб люди разумели, як бы, что было в Украине, тыя, хто не памятают, як бы, ну, это не то, что про вольную Украину, так тут фильм увогуле про Беларусь, як бы, свободную, антидиктаторский фактично. Не, мы такого не можем. Вось. І як потым жартавалі гэтыя польскія, значит, фільм-то быў зроблены як бы польскім прадусарам, і яны нават узрадаваліся, потому что, типу, яны казалі: ты яшчэ потым гэта будзеш расказваць, што табе, типу, в туалеце статуэтку далі, потому что гэта нават, ну, цікава, гэта весела, і там, по-моему, нават гэта не піар потым быў некі там, што типу, в Украине там приехал, значит, губернатор Януковича, и фильму «Живе Беларусь» где-то в коридоре дали статуэтку. То есть, ну сапраўды, да, ёсць што ўзгадаць, потому что, ну, звычайна на фестывалях, ну что, ты приезжаешь, там вот ідзе гэты фестываль, потом нешта выйграў ці не выйграў, ну пришел, а тут прям гісторыя, что вот был экшен, мне было вельмі крыўдна, я памятаю, я так, ну, переживал, что вот, ну так яны поступили, як бы, ну але гэта былі такія часы, як бы. Так что я, скажем, ну, давно знаёмы з Украінай, з украінскімі патрыётамі, і давно, як бы, бываў в Украіне, і шмат дзе бываў, і толькі з вельмі прыемнымі пачуццямі узгадваю. Таму былі розныя такія всякія сітуацыі, і фильм «Живе Беларусь», он стал, я думаю, важным таким материалом эпохи, которые смогли поглядеть, ну, думаю, что сотни тысяч людей, которым открылись вочы увогуле, что такое гэтая диктатура и гэтак далей. И гэты фильм признаны экстремистским материалом. Гэты фильм забаронены в Беларуси, яго нельга глядзець. За прагляд фільма «Живе Беларусь» турма. Вось, таму не глядзіце.
ніхто не глядзіце, ніколі не глядзіце фільм. Не, ну, Я в описі залишу нього посилання і напишу, не дивіться цей фільм. Да. Але ну, з Білорусі сапраўды треба бути осторожним, тому що люди йдуть у турму просто ні за що, то есть, ну, реально. Значить, коли почалася повномасштабна війна в Україні, і от були білоруські партизани, які подрывали рейки, вот гэтыя, по которых ішли російські цягнікі, вот першыя дні вот наступ на Киев, і, значить, былі такія героі, які подрывали вот гэтыя цягнікі, будкі, значить, паралізавалі рух цягнікоў прям на некалькі дзён, а вось яны атрымалі тэрміны, то есть ім далі по 15 гадоў. Яны іх злавілі, і яны сядзяць у турмах. Значить, ну, тут як бы ясно, да, тут як бы конкретная деятельность такая, ну, такого боевого характера, то есть, ну, пацаны вельмі добра тады дапамаглі Украіне, я думаю, вот то, что яны затрымалі гэтыя цягнікі, прям, я думаю, там кожная хвіліна, кожная гадзіна была важная у той час, тому что вот увогуле гэты напад з тэрыторыі Беларусі, это ж была вельмі дзіўная рэч. Там же як адбылося, гэтыя войскі, яны расійскія вучэнні гэтыя в Беларусі адбываліся кожны год. Кожны божы год адбываліся гэта вучэнні захад, яны называліся, да? По-украінску захід, наверное, да, так называется. Захід это типу, ну, Беларусь это ж захад для Росії. Ось, і типу захад 2019, захад 2020, захад 2021 і гэтак далей. І яны там один раз ці два разы на год збіраліся. І было так, гэтыя расійскія войскі прыязджалі в Беларусь, яны рабілі гэтыя вучэнні, і яны ехалі назад. То есть, ну, на тэрыторыі Беларусі масавых расійскіх войскаў ніколі не было. І тут вот перад гэтай паўнамасштабнай вайной была такая ідэнтычная сітуацыя. То яны прыехалі. Ніхто ж не верыў у тое, што хтосьці на кагосьці будзе нападаць. Ну, это немагчыма было поверить в гэта просто, калі вот, ну, рацыянальна думаць, гэта немагчыма было поверить. І вот яны туды прыехалі. Все ж думалі, ну, яны прыехалі, яны поедуць назад, як это было уже 20 разоў. А яны взяли ночью, калі все спали, вот о 4 гадзіне ночи, да, і папёрлі танками на Киев, тэрыторыі Беларусі. То бок, ну, у беларусаў увогуле як бы не было, ну, ніякай магчымасці там іх, ну, затрымаць, ну, а што, па-першае, людзі спалі ўвогуле ночью о 4 гадзіне ночи. По-другое, ну, танковые колонны поехали, а что, мужик будет что, на танк кидаться с голыми руками? Ну, то есть люди увогуле не зразумели, что отбылося, як бы. Все спали, яны о 4 раніцы попёрлі на Киев. И тады уже была уже реакция, калі все зразумели, что отбываецца, тады, до речі, в Беларусі были массовые протесты, так само у Менску. Там тысячи людей вышли у гэтыя дні супраць війни. Мені здається, що... Ремарочку ставлю. Це, ну, для тих, хто, в принципі, не в курсі, щоб розуміли, в Білорусі не можна робити акції протесту. Після 20-го року, після спроби скинути картопляного, вийти на вулицю, це, ну, це по суті сісти в тюрму. А просто, це, скажімо, для любителів, хто тепер думає, що з росіянами так, в росіян менше вийшло людей по всій країні взагалі в 22-му році, чим в білорусів в одному Мінську в 22-му році. Ну, просто так, щоб так повернути в реальність, що взагалі відбувається. Так. Тобто, пропорційно, звісно, ну, у Менску вийшло, да, більше, ніж у Росії там разом взяти. Хоча, фактично, білоруси-то і не нападали навіть ні на кого. Ну, коли так розібратися, ну, нам все одно соромно було, що, якби, з нашої території, що це так відбулося. Ось. Ну, фактично, от по факту, ну, гэта, ну, немагчыма нічого було з гэтым зрабіць. Але ось потым, калі уже гэта все пачалося, значит, вот гэтыя хлопцы, которые взрывали гэтыя рейки, цягнікі, которые, да, вот гэтыя потяги, что ехали в Украину, значит, и затрымали наступление, вот яны герои. Вот яны все сели на 15, на 20 годов, потому что им приписали терроризм там и все такое. До речі, ну, лічу, что украинская держава, было б добра, калі б яна таксама старалася неяк, ну, может быть, абмяняць гэтых людей, потому что, ну, яны реально
зрабілі добрую справу. Вось. І што? А тут за фільм можна атрымаць тэрмін. За прагляд фільма «Жыве Беларусь». Я просто чаму гэтыя две сітуацыі? Там 15 гадоў паялі, ну, за реальнае баявое дзеянне, но за прагляд фільма таксама в турму. То есть зараз в Беларусі кожны дзень садзяць людзей в турму за прагляд так званых экстрэмісцкіх матэрыялаў. А экстремистское у нас все, что значит антидиктаторское, и это знак якости. Вот коли материал экстремистский, все такие, до речи, віншуют, вот люди, віншуем, что типа признали экстремистским, это значит, что все официально, знак якости, ну, вось так. Але, ну, так серьезно кажучи, ну, треба быть осторожным. Знаходишься в Беларуси, конечно, вельмі асцярожным, потому что такого жорсткага режиму яшчэ там ніколі не было, які зараз. Вот, беларускі режим заўсёды быў больш жорсткі, чым расійскі. Ну, каб вот разумелі люди. То есть это расійскі плюс яшчэ больш жорсткі. Расійскі режим заўсёды даганяў беларускі режим па вот жорсткасці менавіта. Таму вот гэты фільм, ён вельмі важны, што ён адкрыў вочы шмат каму. І думаю, што все вот акторы, которые бралі ўдзел, яны, ну, я думаю, што яны радыя, што яны паўдзельнічалі ў такім важным праекце. А што датычыць песняў, якія былі ў фільме «Жыве Беларусь», то вот песні якраз таки напісаў Лявон Вольскі. Да, песні аўтарам саундтрэка быў Лявон Вольскі. То есть, ну, гэта был досыць такі сур'ёзны праект, і там, як бы, ну, я ўжо там граў, як бы, галоўную ролю, а, як бы, ну, я ж не буду, як бы, і жнец і на дуде і грэц, тым больш, што Лявон Вольскі лепшыя песні піша, чым я, як бы, так што, і, як бы, ну, а я зато іх спяваў, як бы. В сенсе, там есть такие песни, которые я спеваю, как бы. Лявон написал, а я спевал. Потому что была такая сцена, где я прям спеваю некую песню у фильме. И мне треба было ее заспевать. До речі, тады я зараз крыху лепей спеваю, чем тады. А тады прям вот Лявон, помню, на студию приходил, и мы вот вытягивали. Ці, вот не памятаю, ці Лявон был на студии, ці... Не, по-моему, гукарежиссер Лявона просто. Ну, записали мы там, и я як бы спевал вот моим голосом, а песню написал Лявон Вольскі. Плюс саундтреки, которые спевае Лявон Вольскі, у гэтым фильме, гэта вот «Маё каханне» такая песня. И одна песня, которую я спевал у гэтым фильме, вот менавіта як сцена. И, по-моему, еще... Ну, там, по-моему, в саундтреке минимум 3 песни альбо 5. Там вот некалькі песен, карацей, написал Лявон Вольскі. Вот менавіта... И ён калісьці, до речі, атрымаў премию некую за саундтрек. Вот менавіта на фільмовай некай церемонии гэты фільм быў адзначаны за саундтрек. До речі, я пам'ятаю, ну, це, по суті, я побачив його, певно, теж в 12-му році цей фільм. І мені просто запам'яталося в кінці фільму, там просто були вже, ну так, кінець фільму, там вже була пісня Лявона, там були такі слова, типу, для генерала країна війна, а для всіх інших країни нема. Да, ну, конечно. Так, ну це прям, ну, дуже... Лявон Вольскі — гэта геній, просто геній нашей сучасной культуры. Гэта абсолютно величиня такая вот, ну, гістарычнага маштаба для беларускай культуры, і вялікі паэт. Да, там наш Боб Ділан, наш таки Боб Ділан беларускі. Написав пісню колись, у нас гурт є такий «Без обмежень». Вони написали пісню «Героям слава» у 20-му році. Зараз ця пісня українською мовою звучить повністю. І так же ж було, там ж було текст українською мовою, білоруською і українською. І так текст ж написав половину ж пісні Лявон. Ну там в кредиті було написано, що типу... Ну, я ведаю гэту песню, і... Дуже знакова фігура. Лявон Вольскі выступал нават яшчэ на Майдане 2014 года. Так, був.
у складі Крамбамбулі, мені здається. Та, крамбамбуля була, я пам'ятаю. І Ляпіси виступали, Ляпіс Трубецькой і Крамбамбуля. Ну вони ж раз, крамбамбуля це ж їхній наче спільний проект, же ж, наскільки я не пам'ятаю. Ні, Крамбамбуля Не зовсім, гэта праект Лявона Вольскага, ёсць А. вот як вот стандартная Крамбамбуля. А яшчэ ў іх такі быў праект на траіх Крамбамбуля, ён яшчэ так называўся, по-моему, Крамбамбуля паўтара ці нешта такое. Там быў Лявон, Міхалок і Кулінковіч з Нейрадзюбеля. Ого, Вось яны там трое. Но гэта было Ну, це гэта прям- быў такі кароткі, то есть увогуле Крамбамбуля гэта вот гурт Лявона Вольска, які доўга існуе, але ну Міхалок удзельнічаў і Кулінковіч удзельнічалі вот в гэтым падпраекце Крамбамбуля паўтара. Я магу памыляцца, он, здаецца, так называўся. Там у іх некалькі песен было такіх, там дзе яны разам спявалі. Ну, це прям Вось, таму Лявон Вольскі, ну ён і, да, я думаю, што для Украіны. А, до речі, от український гурт «Жадані собаки», да, співає пісню Лявона Вольського, значить, пісню, вельми стара пісня гурта Мроя, називається «Рок-музикант». І «Жадані собаки» співають гэту пісню на українській мові. Яны зробили переклад і співають. І Та, є таке. Жадан увогуле, ён вельми такі в плані. Якби я так розумію, коли за межою яны виступають, рідко буває. Жадан, здається, зараз у війську служить, наколькі я розумію, але коли яны виступали яшчэ вот після початку повномасштабного, то Лявон Вольскі, по-моєму, нават часом долучався за межою на заміжних концертах Жадана і Собаки, по-моєму, нават разом співали гэту песню, наколькі я пам'ятаю. Ну, там крутая песня, і яны зробили свою аранжировку з трубами там. Жадан увогуле яшчэ в мірныя часы вельмі так часто прыязджаў у Менск на фестывалі літаратурныя, і ён з беларускай літаратурнай суполкай вельмі так добра павязаны даўным-давно, і там беларускія аўтары в Украіну ездзілі вельмі актыўна на кніжныя кірмашы. Вот зараз як бы падчас этой паўнамаштабнай вайны уже так бы нічога такога не адбываецца. Але вельмі важна захаваць добрыя адносіны паміж нашымі народамі, калі гэта ўсё скончыцца. Тут вельмі важна проста адрозніваць, як бы. Вельмі важна адрозніваць беларусаў, якія... Я нават скажу такую парадаксальную рэч. Большасць беларусаў за Украіну. Большасць. І вот, знаеш чаму? Нават не таму, што яны там любяць эту Украіну ці што, ну в плане вот у нас вельмі шчыльныя сувязі, я там бываў, у мяне там сябры, у мяне і в Украіне, і за мяжой украінцы, которые жывуць пастаянна, мы падтрымліваем контакт. А вот простым людям, знаешь чаму? Вот все ж ездзілі на гэты базар в Хмельніцкі за шкарпетамі, чтобы шкарпеткі сабе купіць. Шкарпеткі, трусы, там, майкі. Базар у Хмельніцкому. І беларусам вельмі цяжка прамыць мозги, што гэта некія нашы ворагі, там, тыпу, што это там некія, значит, бандеровцы, якія будуць нас забіваць, потому что у России, да, вот там у іх ёсць Бурятія, напрыклад, далёкі Урал, там где-то там Ханты-Мансійск, яны в Украіне ніколі не бывалі. Ім лёгка мозги прамыць. Ім кажуць, вот там, значит, нацисты, трэба туды ісці іх забіваць. І яны ў гэта веряць, таму што яны ж ад Украіны знаходзяцца 1000 кіламетраў. Вот. А з Беларусі, ну я ж кажу, ну я как бы жартам, але ну все ж в Украіне бывалі на базаре, вот в Хмельніцком, заходняя Беларусь. Все ж бывалі, все ж ездзілі в Крым праз Украіну, па-першае. Вот, ну, калі яшчэ да акупацыі. Все ж постоянно то в Киев, то куды. І українці так само, ну, в Бресті завсёды полно українців, завсёды було. Я про собі розкажу. От я їздив до Хрещеної з Ковеля на дрезині 2 години і я в Бресті. І причому на цій відстані максимально там хвилин 30 займала це сама таможня.
на прикордонні, тобто і все. І то мені просто міста подобалися. Мала Рита, Велика Рита. Ну, і просто коли ти їдеш, типу, ну ти їдеш, у нас там Заріччя, так, ну тобто нас це називають, то ти коли ти виїжджаєш, типу, от Мала Рита, все, я вже приїхав, я вже вже скоро буду хрещеною. Ну, бо так само ж ходило з Чернігова на Гомеля, так само Терезина, та ж нема. Ну, мається на увазі, там не було прямих залізниць, як Так, стовби так. з цими. Там це такий був тяг. Чернігів і Гомель – це увогуле завсёды були Так. два городи такі поєднані, ну, Фестивалі постійно проходили. 2009 року в Чернігові були великі білоруські фестивалі музичні. так, так. І українські артисти, я ще навіть у часи от, довоєнні, скажімо так, в принципі, активно їздили в Білорусь. Ось, і ми, наприклад, з радістю завсёди ходили. Я от фанат українського гурта «Онука», наприклад. От мені здається, от сама от Наталка, вона, по-моєму, з Чернігова, наскільки я не помиляюсь. Вот. Ну, гэта просто фантастычны проект, это цудоўны проект. Вот яны, на жаль, апошнім часам менш актыўныя. Вось, але, канешне, вот і яна, і яе муж гэта, ну, прадукт сусветнага маштаба планетарнага просто. І яны сплелі украінскую культуру з сучаснай электронікай. Ось, і яны прыязджалі в Беларусь, выступалі вот яшчэ да паўнамаштабнай вайны, і я нават быў на канцэрце «Онукі». То есть і беларусы з радасцю хадзілі на гэтыя канцэрты, на канцэрты украінскіх выканаўцаў. Заўсёды з радасцю хадзілі. Акіян Эльзы збіраў стадыёны, дзе ён не збіраў стадыёны, да, скажем. Ну, воплі Відоплясова, скрипка, нават спяваў па-беларуску некую песню, браў у праекце такого. Країна мрій він співав. Так, «Країна мрій». Гэта ось Сергей Будкін арганізоўваў такі праект, там замежныя артысты спявалі там Оторвальд були також наші. песні. Так. І гэта цудоўна. І іншыя украінскія артысты. Таму я спадзяюся, як бы час расставіць все на свае месцы, і як бы все будзе нормально, но дай бог. Таму што яно так і павінна быць. Беларусы і украінцы гэта еўрапейцы, і трэба сябраваць і быць разам, як бы быць. У нас, на жаль, ну, дзяржава ёсць якая ёсць, но зараз просто такі гістарычны перыяд. Зараз вось так, па-іншаму ніяк. Але людзі, народ, мала такіх, хто супраць Украіны. Прям таких вот, що там щиро ненавидять Украину, ну, реально мало. Ну, гэта адбітыя такія вельмі прарасійскія людзі, іх сур'ёзна мало. Большасці народу яму пофігу, просто пофігу, што адбываецца там. Типу, ну, у нас нема вайны, все нормально. Типа, а що там за забором, як би нам нет? Бо, ну, трэба ж разумець яшчэ такую рэч, што, ну, Беларусь, як бы, де-факто, яна же жыве... Люди в Беларуси же войны не отчувают ніяк. Вот в России отчувают войну, потому что дроны долетают. Тут уже вот парад, значит, просили, звонили, те можно парад провести, бо уже як би... Уже да. Ніколи такого не было, да? Ось. Значит, там горять у іх кожны дзень гэтыя нафтобазы, як бы все это в огне. Ну, Беларусь, як бы, яна ж войны не отчувае, і большасць насельніцтва, яна просто займаецца сваімі справамі штодзённымі. Вот увогуле ж большасці народу заўсёды пофіг на ўсё, як бы, в прынцыпе, што адбываецца вакол, то есть і у іх яны занятыя сваімі надзённымі справамі, як накарміць дзяцей, як зарабіць капейку некую, і гэтак далей, гэтак далей. Вось. А вось людзі, которые думаюць, людзі, которые чыталі кніжкі, і людзі, которые маюць адукацыю, гэтыя все людзі, яны за Украіну в Беларусі. І так яно і будзе. Таму што самае важнае гэта людзі. Не важна, што там прапаганда. Прапаганда, конечно, дзейнічае. Але, ну, гэта гістарычна настолькі блізка і настолькі заўсёды прыязна было, што вот ёсць гістарычны факт, граніца Беларусі і Украіны гэта самая стабільная граніца ў гісторыі Европы, таму што яна ніколі не змянялася.
Вось менавіта па Палессі граніца, там дзе Валынь, а зверху Беларусь, вот Палессе менавіта. Гэта граніца, яна ўжо не змянялася 500 гадоў. Потому что, ну, у нас были розныя перыяды. Мы жылі разам у Вялікім княстве Літоўскім і в Речы Паспалітай абоіх народаў. Потым Расійская імперія нас акупавала. Потым мы в савецкім... потым быў перыяд Беларуская Народная Рэспубліка, Украінская Народная Рэспубліка. І потым уже была БССР і УССР. І мы стварылі Арганізацыю Аб'яднаных Нацый. Дарэчы, Беларуская ССР і Украінская ССР стварылі Арганізацыю Аб'яднаных Нацый і асобна СССР, а Расія не з'яўляецца стваральнікам, значит, Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Гэта цікавы факт. Ну, там это, як бы, Сталін спецыяльна зрабіў. То есть, што я хочу сказаць? У всю гісторыю у нас была вельмі падобная гісторыя. Со своими, як бы, спецификой, потому что в Украине была Галичина и Волынь, все-таки, ну, которая, як бы, до Австро-Венгрии относилась, так? У Беларуси такого региона не было, а так, в принципе, заўсёды мы вельмі падобна жили, и оно так и будет, потому что, ну, гэта гістория, гэта география, скажем так. И только добрые суседские адносіны павінны быць, только сяброўства и павага, и павага, конечно, да незалежнасці і суверэнітэту, что вельмі важно. Вот люди, которые размаўляюць по-беларуску, люди, которые ведаюць сваю гісторыю, яны і Украіну паважаюць, і яны і паважаюць украінскі суверэнітэт, і не толькі украінскі, і іншых суседзяў таксама. То есть, ну, у нас же мы ж акружаныя фактычна Европай. У нас же толькі з аднаго боку Расія, а так Беларусь акружана Латвіяй, Літвой, Польшай і Украінай. Фактычна мы як бы в замкнутым коле, і толькі з аднаго боку у нас Расія. Беларусь это вельмі еўрапейская тэрыторыя. Таму што у нас было магдебургскае права, у нас былі замкі, у нас былі касцёлы, у нас ёсць лацінская архітэктура, дарэчы. А за Беларусю ўжо там гэтага няма. Ну, Смоленск, вот ёсць адзіны горад у Расіі, который меў магдебургскае права, гэта Смоленск. Але ён гістарычна ўваходзіў у Вялікае княства Літоўскае. Гэта быў наш горад, фактычна. А там далей, там уже нічого такога не было. Вот. А Беларусь гэта была цалкам еўрапейская краіна. І яна пад расійскім уплывам знаходзіцца ўсяго толькі вот где-то з 1800 года, да? 1795 года, калі быў трэці падзел Рэчы Паспалітай, і Беларусь цалкам увайшла ў расійскую імперію. А до гэтага, вот эти все 1800 гадоў, Беларусь ніяк не была звязана з Расіяй. То есть только вот 100 гадоў в Расійскай імперіі і потым адрезак в Савецкам Саюзе. Ну, а раней ніяк. Мы заўсёды былі часткай Европы. Вось. І гэта ў нашых генах. Таму спадзяюся, што працэсы як бы развіваюцца ў добрым накірунку, і все гэта само сабой неяк натуральна нармалізуецца. Окей. А зараз повернемося трошки до репу. Ну просто глядзі, я чаму рассказываю? Ну мы ж рэперы, мы ж павінны пра нешта чытаць, так, разумееш? То есть я рассказываю пра гістарычныя факты там і так далей. Потому что, ну, ёсць такі рэп пра рэп, як бы. Ось, зараз це питання, ми будемо зараз це питання обговорювати. Серед білоруської реп-тусовки тебе часто називають світським репером. Ну, що ти такий світська людина. Тому що ти, типа, вважають тебе, що ти не з їхньої тусовки. І взагалі, що ти по цьому думаєш? І чи не вважаєш ти взагалі, що реп став маргінальним явищем? Закритим простором, який просто вариться сам у собі? Ну, я думаю, дякую, что называете меня светским. Я думаю, что это значит, я там у гламурних часописах ніяких повинен бути. Ну, виходить, я так розумію, типу, що просто є, ну, скажімо так, є реп-тусовка. Є реп-тусовка, які там, вони там з собою там конектяться, яких вони там якісь свої там конекти є. А виходить, а в тебе серед них завжди немає. Тобто ти окремо, в тебе, наприклад, виходить фіт з фолковим гуртом,
Дуже крутий, якщо не помиляюсь, Мгм. Шума, якщо не помиляюсь. Мгм. Ось, тобто, Так, це правда, я розумію. Нема фітов з реперами, ага. да, плюс в тебе були, наприклад, Ні кроку назад, це по суті репкор. Ну, тобто, Угу. виходить такі, тобто ти виходиш за рамки. А саме ця тусовка реперська, це такі, типу, реп про реп, там, в реперс, саме чисто, вони варяться в одному. Ну, Угу. тобто, ну немає цього виходу. Ну, не, я хочу сказать, что просто ранее была такая тема, калі было вось перыяд інтэрнэт-форумаў там і гэтак далей, калі рэп пачынаў развівацца, скажем так, калі мы пачыналі. Просто сапраўды, як бы я не належаў да ніякай тусоўкі вось менавіта рэперскай. Там яны, напрыклад, збіраліся на некія фрыстайлы там з півам тусавацца. Ну, гэта добра, скажем, но я вот не такі, скажем, такі вот класічны рэпер, который павінен на раёне як бы чытаць фрыстайл, то есть, ну, да я і не вельмі добры фрыстайлер, дарэчы, ну, каб ужо так, я ў гэтым як бы ніколі сябе не спрабаваў, но я думаю, што я і слабы фрыстайлер, дарэчы. То есть я не удзельнічаў, потому что, ну, может быть, я не умею гэтым займацца. Вось. А так, як бы, я толькі за беларускі рэп, якія, значыць, і дай бог і фіты будуць, я не супраць. Вось. Просто мне заўсёды было цікава змешваць рэп як бы з іншымі жанрамі. Вот, дарэчы, сапраўды, я пра гэта не задумаўся, але сапраўды, ну, з рэперамі фітоў не было. А мне просто было цікава, калі вот мікс адбываецца, напрыклад, рэп з рокам, рэп з фолькам, там і гэтак далей. То бок, таму што, ну, цікава ж, ну, гэта ж, калі фолькавы прыпеў, напрыклад, спяваюць дзяўчаткі, тая песня з Шумай, ну, я там читаю, мы там на такі добры біт зрабілі. Круто, типу. Ну, з рэперамі таксама круто, но я не супраць. Ну, просто, мне здаецца, вот калі ідзе змешванне жанраў, як бы, яно неяк цікавей, як бы, адбываецца. Вось. Але, ну, я наших рэпераў люблю і абсалютна увогуле мне вельмі падабаецца глыбокі смак. Наш беларускі рэпер такі. Вот у яго прям рэп такі вельмі стылёвы, класны качовы рэп. Гэта вот чыста рэп. Як бы. Мой рэп, ён можа быць меншы рэп нават як стыль. У яго прям вот это зроблена ў гэтым жанры, як бы. Вот. То бок я з задавальненнем слухаю і ну, дай бог, вот глыбокі смак будзе яшчэ нешта выпускаць, апошнім часам мала выпускае. Вось, я толькі за. Таму, ну, называлі светскімі, як бы, ну, добра, окей, хай будзе так. Хай пра мяне пішуць гэтыя светскія газеты тады, як бы. А чи є в твоїх планах фіти з білоруськими, чи, можливо, українськими репери, чи музикантами? Кого б ти порадив би послухати з білоруських виконавців? І хто з наших артистів тобі близький по духу? Ну, з наших, в смысле, українських. Ну, от, з українських я зараз, до речі, не вельмі добра ведаю сучасную українську сцену. В плане, ну, там, з апошніх таких, що там адбываецца. Я так разумею, що в Україні зараз вельмі добра сябе паказвае Паліндром. Я слухаў, мне падабаецца. Круто. Паліндром. Значыць, з класічных украінскіх гуртоў, канешне ж, Танок на Майдане Конгу, Тартак. Гэта малайцы. І вот малайцы, дарэчы, Сашко Положинскі, вот ён яшчэ выступае, так, я бачу канцэрты нават у мінулым годзе былі в кіевскім баре некім. Ну, так, і так. Гэта круто. Гэта круто, абсолютно. Ну, Танок, я так разумею, досыць актыўна, да, таксама, канешне, легенды. Вось. З беларускага раю паслухаць, ну, давайте з рэпа, напрыклад, глыбокі смак. Далей, з поп-музыкі Наві Бэнд, вельмі добры дуэт Артёма і Ксюшы. Значит, з рок-музыкі
ну хай будзе рок-музыка беларуская вельмі багатая, вельмі, ну, значна больш багатая, чым рэп беларускі, Та, дарэчы. та, та. Тут вельмі цяжка кагосьці назваць, но хай будзе Нюрнберг. Так, Гэта так. гурт, Круті. гэта беларускі постпанк, вельмі папулярны ў свеце. У нас вот ёсць «Молчат дома», гэта, напэўна, самы вядомы гурт у свеце з усяго гэта постсавецкай, з усёй постсавецкай Так. прасторы, напэўна, самы паспяховы гурт зараз на планеце. Вот «Молчат дома», таму што яны, ну прям яны на топе, як бы яны па ўсёй планеце збіраюць вялікія залі, але «Молчат дома» спяваюць па-расейску. А ёсць постпанк, вот Нюрнберг по-беларуску, і іх слухаюць у Лацінскай Амерыцы, в Бразіліі, там это в Аргентыне вельмі моцна, в Чилі где-то там. У іх туры пастаянныя. Вот, то раю паслухаць Нюрнберг. Што бы яшчэ такога? Ну і ладно, і хопіць. Вот адзін рокавы, там адзін рэпавы і поп назваў, і ну давай фольк яшчэ фалькавікам. Хай вот паслухаюць, напрыклад, Шума. Ну, Шума это вядомы праект, досыць ужо такі зарэкамендаваў сябе давно. І вот Шума, дарэчы, вот Руся, у яе ёсць яшчэ такі праект спевы. Значит, там дзяўчыны, украінкі і беларускі, зрабілі хор, і яны спяваюць такія старажытныя беларускія і палешуцкія песні. Вот песні Палесся, это вот супольная культура Беларусі і Украіны, Палесся, да? Дарэчы, кажуць, адтуль усе славяне пайшлі з Палесся, дарэчы, все славяне пайшлі з Палесся, вот чытаў такую інфармацыю. Вот, і тады параім яшчэ вот Шуму, тады Шума і спевы. Ну, мені взагалі з білоруських, наприклад, взагалі те, що я, ну, я чисто з себе, мені дуже взагалі зайшло Акуте і Ніскіс. Ці два гурта просто вообще, ну, в мене навіть, я навіть знайшов Акуте, їхній перший гурт, Глюки, як вони починали, вони були панками, тобто я прям їх, ну, прям дуже люблю слухати. Да, і у мяне з Акуте, дарэчы, ёсць песня сумесная, там, ну, я там куплет нейкі зрабіл, там был такі фільм, мы для фільма рабілі саундтрэк, і я там зачитываў, выступалі як бы з Акуте пару разоў, а вось яны, дарэчы, з Магілёва, вот Ніскіс і Акуте гэта гурты з Магілёва. Это вельмі цікава, потому что в Магілёве вот заўсёды вельмі моцныя рок-гурты нараджаліся. А білоруська реп у вигнанні, який він зараз? Чи існує певне ком'юніті, чи кожен вариться в своєму соку в різних країнах Європи? До чого я веду просто? Я знаю, що СПКава, він же ж за кордоном живе, Земан за кордоном живе, Глибокий Смак і багато виконавців, які роблять реп білоруською мовою, вони знаходяться за межою. І взагалі є якийсь коннект між творчими особистостями і якийсь, так скажімо таке, якийсь хоча б, ну, певне ком'юніті, ну, якийсь коннект між вами? Ну, мы знаёмыя, то бок мы можам быць на сувязі, не праблема. Мы не сустракаемся, як бы у нас няма некіх там некага спецыфічнага кам'юніці, вось, але ну, як бы такой, карацей, кам'юніці няма, наколькі я ведаю. Не, можа быць, у іх ёсць, яны мяне не запрашаюць, просто некія эти патаемныя там кам'юніці. Ну, мне здаецца, што, ведаеш, што, магчыма, я памыляюся, але мне здаецца, зараз як бы і няма такіх кам'юніці, ну, як раней было. Просто раней не было інтэрнэту масава. І людзі неяк больш часу праводзілі в такіх вот сустрэчах, напрыклад, тыя ж рэперы, яны раней збіраліся в падземным пераходзе на станцыі метро Спартыўная у Менску і чыталі там фрыстайл і гэтак далей. Значыць, ну да, там як бы тэарэтычна ўжо быў інтэрнэт тады, але ну, такое яшчэ моцнага пранікнення вось не было. Мне здаецца, што зараз ужо як бы менш вот, ось стала як бы гэтых кам'юніці, таму што
да, все, может быть, на сувязі где-то там в онлайні, праз інтернет. І ну, час від часу я там з кимсь бачуся. Ось, але ну, некай такой от суполки, некая ком'юніті, якої нема, в принципі. Але ну, ти ведаєш, наші репери роблять фіти паміж сабой і увогуле, ну, калі так уже шчыра сказаць, то беларускі рэп ён развіваецца. Ён развіваецца, таму што з'яўляюцца некія новыя імёны. Я вось недавно что-то пачуў нешта, значыць, некі беларускі рэп новы. Я ўвогуле такое не ведаў, там пацаны з автотюнам чытаюць, як бы я не ведаў, што такія існуюць выканаўцы ўвогуле. То бок, ну, калі параўнаць увогуле вот стан беларускай культуры на сённяшні дзень, вот у нас просто любяць плакаць, як бы, што все мы такія бедныя, нас тут павыганялі з Беларусі там і гэтак далей, што ў нас все пропало там і гэтак далей. І я просто думаю такімі ну гістарычнымі перспектывамі больш. І вот у 1988 годзе у Менску по-беларуску ніхто не гаварыў. 5 чалавек размаўляла, толькі пісьменнікі, якія вот в саюзе пісьменнікаў Беларусі былі, і значит суполка талака і некіх пару актывістаў, як бы. То есть а цяпер беларуская мова, яна реально жыве, на ёй выходзіць музыка кожны дзень. Гэтай музыкі выходзіць столькі, што немагчыма ўжо все паслухаць. Значит, выходят книжки, постоянно некие книжные выставы. Это наши письменники выиграют. Блогери. Основне зараз я помітив багато блогерів. Це те, що зараз ну, скажімо так, я розумію, що коли розвивається там культура, книжки, це має бути. Але основна маса людей сидить в телефонах. І коли ти знаходиш блогерів, бо я, ну, просто я ж так слідкую, і, наприклад, мені подобається там один блогер, він на велосипеді їздить по Білорусі. Просто їздить по Білорусі на велосипеді, розмовляє білоруською мовою. І ти дивишся, ну, тобто ти бачиш реальність, людина подорожує, знімає країну, і це цікаво. Скажи, а як ти оцінюєш стан білоруського репу зараз? Чи є майбутнє білоруського репу на фоні тотального зросійщення? Вось тое, пра што я казаў, што значит, калі глядзець вось прымітыўна, ну, калі так простым поглядам паглядзець, то, канешне, стан трагічны, ну, што як бы все засілле расійскай культуры там і гэтак далей. Але калі паглядзець гістарычнай хваляй, гістарычным працэсам, то наадварот, все цудоўна. То бок, ну, першая песня рэп па-беларуску выйшла, здаецца, ў 1996 годзе. 95-м, так? ТС-52. ТС-52. По-моему, трек назывался не «Сила слова», а «Наша сила». «Наша сила», так? Вось. І каб все разумелі, і все, як бы, вось тады пачаўся рэп, да гэтага не было. Вось. А цяпер рэп па-беларуску з'яўляецца, вот кожны месяц фактычна з'яўляюцца некія новыя релізы. Ёсць маладыя творцы, якія пішуць па-беларуску. Ёсць вельмі шмат такіх, которые я нават не ведаў. Некія моладзь там з аўтатюнам робіць гэта, значит, там з новымі прыбамбасамі некімі. Таму, ну, я думаю, што эту хвалю ўжо не спыніць. То бок яна запущена, яна ідзе. І слава Богу. Поэтому, ну, будучыня цудоўная, будзе толькі лепш. Я думаю так. Скажімо так, я намагаюсь зараз поступово, ну, я хочу зробити великий плейлист білоруськомовного репу, повернути те, що робив раніше, бо зараз плейлист в мене тільки на Ютубі є, а це хочу згребти все в один великий плейлист і, ну, щоб висвітлювати було, бо, ну, скажімо так, я, наприклад, слідкую з українським репом, за новинками, ну, тобто, 80% нового репу, який виходить, я його знаю. Чую його постійно, я це прослуховую. З білоруським трошки гірша в мене ситуація, бо трошки випав. Але, по суті, нові імена для себе відкриваю. Бо навіть був випадок, от в мене в нас таке було колись об'єднання творче TuTMP. Це молоді фрешмени, молоді репери. І вони там запускали стрім в Твічі. І там, виходить, вони давали, типу, як, грубо кажучи, були там біти. І кожен хтось, хто приймає участь, вони роблять свій, типа, там, свій шматок, свій парт на цей біт. І там був якийсь хлопець,
Я думав, це українець. Ну, чесно, от просто. Я на нього підписаний, з ним слідкую, він робить реп українською мовою реп. Ну, типу, я навіть не звертав увагу, що у нього там якийсь дивний акцент, ну, типу, це нормально для України. І тут виходить, він влітає в оцей. Ну, це був стрім, я дивився саме стрім, і він влітає з білоруським треком, з білоруськомовним текстом. І я так це слухаю, такий. Ну, тобто, ну, я розумію, що це така чиста білоруська мова, ну так, причому це навалює, ну, дуже класно. Ну тому так, тому з'являються які нові імені, ідуть історичні процеси, і треба розуміти, що зараз ми знаходимося в такій фазі, значить, під російським впливом, під диктаторським режимом і так далі. Тобто треба брати це під увагу. Коли б Білорусь була б нормальною державою, то, звісно, ну, ситуація була б, я думаю, що значно ліпше в цьому контексті. Хоча, з іншого боку, ну, такі тяжкі от варунки, вони так само дають некі творчі так само плоди, я думаю, так само, тому що от гэта ситуація, яна порождає такой шмат музыкі супраціву там і такой тэматыкі. Ну, то бок гэта ситуація прымушае неяк рефлексаваць, там задумвацца і гэтак далей. То бок не факт, што калі все добра у державі, то яно як би лепей в плані творчим. Тоді будемо потихеньку завершати. Чи плануєш ти випускати новий матеріал? Який він буде? Чи плануєш його випускати на фізичних носіях? Фізичних носіях, ну, я не ведаю, а що треба? Ні, ну може. Вже ніде нема. Ні, ну є, наприклад, певна категорія людей, наприклад, я купую касети, диски. У нас от буквально ось крутий виконавець Ропан випустив альбом і випустив його на диску. Це така, типу, як справа. Ну, такий документ, наче справа. Як роблять, ну, типу, і там диск його, фотографія, ну, тобто це виглядає Ну, ми доволі ж давно цікаво. не випускали дисків ніяких, але я думаю, що може бути і можна некий вініл, може бути, випустити. Треба проаналізувати це питання. Ну, я маю на увазі, що люди ж гэтага зараз уже якби не слухають гэтыя диски, уже амаль що ніде їх навіть і не послухаєш, уже ж нема якби Ну, це CD-ROM. для любителів, насправді, типу. Так, я маю на увазі, ну, Так. каб мець у руце некий фізичний об'єкт просто, Ну, так? Це як магніт, для мене це особисто як магніт. Тобто магнітик оце от. Я спокійно завжди. Ну, можна і вініл, наприклад, так? Ну, вініл також, так. Просто Нормально. тут різниця в цінах завжди. Бо в нас реп виходить, наприклад, на вінілі, ну от я знаю точно, ТНМК є на вінілі, Вхід у змінному взутті, Міша правильний, Гоня. Та й все. Ну і Паліндром я не вважаю репом, бо це все-таки окремо якось уже. Ну, тобто, по суті, 5 виконавців у нас є на вінілах. Покам, Боб Кром, Покам. До речі, один білоруський виконавець, дуже обожнює його. Ну, він просто живе в Білорусі. Ми це сюди спілкувалися, він типу казав, що йому дуже подобається Покам, Боб Кром, а він прям в нього фанатіє. Це, ну, наш, він з Маріуполя виконавець, він дуже крутий. І от він випускає вініли, касети. От в мене касета навіть є його виходить. Ну так. Ну, можна проаналізувати це питання. Ось, а новий матеріал планую випускати. Думаю, що може бути навіть у гэтым годзе буду випускати. Ось, гэта будзе абсолютно нове гучанне, новый саунд. Я ніколі такога не рабіў. І гэтыя песні, яны ўжо, скажем, ёсць. Ну, ёсць музыка, ёсць тэксты в плане, ну, працуем над аранжыроўкамі. Вось. Ці выпускаць буду альбом, ну, калі буду выпускаць альбом, то яшчэ не магу сказаць на дадзены момант. Вось, але ў гэтым годзе, ну, некія релізы будуць. Дакладна. Вось, будзе гэта нешта абсалютна новае, тое, што я раней не выпускаў, таму што матэрыял я выпускаю рэдка, увогуле, у мяне не шмат матэрыялу, але планую, прынамсі, запісаць тое, што ўжо напісалася. Вось, і думаю, што будзе цікава вельмі. Думаю, што, ну, тыя, хто мяне раней слухаў, яны здзівяцца.
таму што гэта будзе зусім нешта іншае, і думаю, што гэта хутчэй за ўсё будуць слухаць нават людзі як бы з не нашай тусоўкі, там з іншай тусоўкі таксама далучацца новыя слухачы. Вось, плануюцца таксама выступы у гэтым годзе, таму ну дай бог все атрымаецца, таму што не хочу просто нічога абяцаць, таму што звычайна калі вось абяцаеш, то да рэалізацыі не даходзіць, як бы так. Вось, але працуем над новым матэрыялам. Далучаныя да гэтага вельмі крутыя музыкі. Вось, я, як правіла, пішу зараз дэмкі на гітары, на акустычнай гітары там раблю такую, скажем, ну, дэмо, такой касцяк, як бы, потым далучаецца да гэтага музыкі і ўжо думаем над аранжыроўкай. То есть дакідваем некія там ідэі, там і гэтак далей. Думаю, што гэта будуць вельмі такія меладычныя песні, которые раю послухаць. Окей. Ну, тоді на цій приємній ноті будемо завершувати. Дякую тобі за інтерв'ю. Чесно, до речі, так, хто дивився до цього моменту, ми його записали з другого разу, бо перший раз я облажався. Ну, таке буває у мене. Це, до речі, друге інтерв'ю, коли я облажався. Типу, Не, але... все нормально, просто там були, здається, проблеми технічного характеру. Там, ну, це був чисто мій промах, не доглядів, ну таке да. буває. Але ми просто повторили слово в слово. Ми запомнили то, що тоді казали. Та. Я хочу тобі подякувати за це прекрасне інтерв'ю. Сказати тобі дякую, що ти погодився прийти до нас, розповісти свою позицію, розповісти про творчість, бо насправді я хотів би, щоб твоя творчість була більш відома в Україні, тому що вона дійсно, ну, скажімо так, це той реп, якого мені, наприклад, тут в Україні не вистачало. Бо просто ти в 15-му році показав стиль, якого в Україні не було. Бо він з'явився пізніше. У нас з'явився Рома Майк, у нас з'явився пізніше, на жаль. Ну, типу, не в образу нікому, але так, дійсно. Бо твій альбом живий, він просто був на голову вище всього. Абсолютно. Ну, тобто, прям. Тому скажу, дякую тобі велике. І... Дякую за добрі слови, дякую так само саунд-продюсеру, мастеру, який допомагав робити гэты альбом «Вір» у 2015-16 годзе. І дякую табе за тое, што ты робіш, за тое, што займаешься каталагізацыяй украінскага, беларускага рэпу. Гэта просто гістарычная, важная гістарычная дзейнасць. Дякую вялікі, всього доброго.